праект канстытуцыі, якую яны зрабілі. І я так, як кажуць, пачаў чытаць, як палякі кажуць, з прымружэннем вока. Думаў, ну, звычайна там маргінальная ерунда. Не, канцэптуальна цікавая, сістэмна, адчуваецца ўзровень юрыдычны, палітычны. І я зразумеў, што за гэтым стаяць сур'ёзныя людзі. І сёння я пераканаўся. І вось гэты Сідораў, адчуваецца яго разуменне палітыкі, адукацыі, разумеецца тактыка, перспектыва, якую ён бачыць, і тактыка, якую ён прапануе. І як это для каго не здавалася б дзіўным, гэты праект можа мець будучыню. Тым больш, што мы павінны быць зацікаўлены ў гэтым праекце. Што з'явілася вот такая група, вельмі добра. Яны, я думаю, будуць працаваць на ўзроўні інтэлектуалаў, таму што я бачу іх ўзровень. Вось, і гэта вельмі важна. І то, што яны падрыхтавалі вот такі дакумент, які дае магчымасць на інтэлектуальным узроўні абмяркоўваць, як, што і ўсё, гэта таксама вельмі важна. Бо горш было б, каб гэтыя якія-небудзь там, апантаныя людзі з якой-небудзь романтычнай сведамасцю там нешта такое гаварылі. Ну, хапае всякіх, было ж розных арганізацый, вось, якія там то я цвяхаў шукаю, там агентура стварала. То што, так это вот несур'ёзна, а это больш сур'ёзна. Надалей гэтыя разумныя людзі будуць збольшыцца, і гэта будзе развівацца. Я думаю, гэта знойдзе падтрымку сярод смаленскай інтэлігенцыі, сярод разумных людзей на Смаленшчыне, таму што зараз ідзе дзікая вайна, якую развязала Расія і Пуцін, і людзі, асабліва беларусы Смаленшчыны, яны гэта не ўспрымаюць.